Спаткаліся ўрэшце ў салёнах рэстарацыі гатэлю Ангельскага пад гукі крыклівага джаз-банду і тупат ног, што танчылі Чарльстон. Мікалай Брэшка-Брашкоўскі. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Этапам у перадгісторыі беларускага джазу ёсць наша вандроўка па заходняй Беларусі ў інтэрбэлюме і крыху раней. Услед за серыяй перадачаў пра Мішу Шпалянскага выявім яшчэ колькі імёнаў з Беластоку і наваколля, якія мелі падобны ў некаторых дэталях лёс. Такім чынам, частка 46 вашай увазе. У свой час адна з найлепшых фольк-спявачак свету. Яе плыткі выдаваліся ў Великабрытаніі і Паўднёвай Афрыцы. Гаворка пра Хайле Гробер. Яна ж Грубер, расійскі варыянт імя Елена. Будучая артыстка нарадзілася ў адным месцы і ў адзін год са Шпалянскім. У 1898 у Беластоку, тады гарадзенскай губерні, у сям'і заможнага гандляра. Відавочна, што з пачаткам Першай сусветнай вайны сям'я мусіла перамясціцца на ўсход, у Маскву. Там Хая атрымала вышэйшую адукацыю, прыватным чынам вывучала іўрыт ды ідыш, а таксама скончыла школу Хабіма пры аднайменным тэатры, які паходзіў з Беластоку. Адсылаю вас у серыю 35-ю. Кракатук. У прыватнасці Хайле Гробер грала ў авангардовым спектаклі Яўгена Вахтангава «Ха-Дзібук» паводле юдэйскага міту. Апісанне з кнігі Ўладзіслава Іванова «Рускія сезоны тэатра Хабіма». Жабракі пададзеныя кубічнымі маскамі. На іх тварах кругі, трыкутнікі, ромбы, вочы абведзеныя чырвоным і белым, насы асіметрычна зафарбаваныя чорным і белым. Ва ўсім звышнатуральная таямнічая зыркасць. Танец крык выключна брыдкіх калекаў, у кожным з якіх акцэнтавалася жывёльная характарыстыка. Хайле Гробер у ролі паміраючай Дрейзел падкрэслівала пагрозлівую плястыку галоднага ваўка. Як вядома, у 1927 годзе трупа Хабіма перабралася ў Ізраіль, а пастаноўку «Ха-Дзібук» гралі да сярэдзіны 70-х. Спектакль стаў шэдэўрам рэжысуры 20-го стагоддзя. Кінаверсію міту мы згадвалі ў серыі 25-й. Пасля тэатру Хабіма Хайле Гробер пачала артыстычную і педагагічную кар'еру ў Польшчы. У 1931 яна і Міша Шпалянскі ажно апынуліся на адной старонцы ілюстраванага дадатку да польскай газеты «Хвіля», нумар 9. Паведамлялася пра пастаноўку рэвю «Як стаць багатым і шчаслівым» у варшаўскім тэатрze розмаітосці «Яр» і пра выступы Гробер ва ўсходняй Малапольсцы. З праграмай габрэйскіх, хасыцкіх песень пра джаз размовы, на жаль, няма. Яна аб'ездзіла ўвесь свет ад поўначы Еўропы да поўдня Афрыкі, ад верху Паўночнай Амерыкі да нізу Паўднёвая. Да прыкладу, у Парыжы прэса адзначыла яе выключную сцэнічную індывідуальнасць. У Йоханнесбурзе заўважылі непасрэднасць і годнасць у інтэрпрэтацыі песень. У Нью-Йорку хвалілі за талент і грацыю.
Кракатук. Герш Прыгерзон у сваім дзённіку ўспамінаў былога лягерніка апісвае, са словаў сябра, канцэрт Хаі ў Бухарэсце. Непрыгожая кабета, негаварлівая, нецікавая, увогуле не нашая. З'явіўшыся на сцэне, выканаўшы першую хасыцкую песню, яна адразу ж заваявала публіку. Усе сталі апантана пляскаць. Голас Хайле Гробер ішоў з глыбіні сэрца, моцны і чысты, і словы, і яе ігра стваралі жывы вобраз хасыда. Hi, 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 da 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 da, hi da da da, hi, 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 da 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 da. У 30-х яе запісы выйшлі ў Англіі на лейблах His Master's Voice і Decca. У 50-х у згаданым Йоханнесбургу фірма Swan Press Limited выдала ейны альбом Jewish Folk Songs. У тым жа дзесяцігоддзі Гробер выступала ў Аўстраліі. Тады ж у Мельбурне паставілі ейную п'есу «Auf friedliche Erde» на спакойнай зямлі. А ў Буэнас-Айрэсе надрукавалі кнігу артысткі пра жыццё габрэяў «Цудер Гройсер Вельт» на шырокім свеце. Варта заўважыць, што асяродкі беластокераў тады меліся ў аргентынскім Мойсесвілі, у Мельбурне, Нью-Йорку, у ізраільскім месце Яхут-Манасон цэлая частка гораду, Кірыят, назвалася Беластокам. Пра 10гадовую супрацу з тэатрам Хабіма Алена Самуілаўна напісала асобныя мемуары. Памерла Хайле Гробер у Хайфе, пражыўшы 80 год. Кракатук. Гаворыць каардынатар грамадскага музею габрэяў Беластоку і рэгіёну, калекцыянер грамплытак Пётр Знанецкі. Яна прытрымлівалася фальклорнага, вельмі традыцыйнага рэпертуару. Кружэлка, якую мне ўдалося набыць на нейкім замежным аўкцыёне, была выдадзеная ў Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы. То бок абсалютна на іншым канцы свету, цалкам невядомая тут беластачанка выдала пласцінку. Хайле Гробер акампануе грэцкі піяніста Янис Пападопаулас. Oberassigekinen schabitzt nachts unser Vergnügen. Die Mama sitzt beim Fenster und vertracht, nimmt sich in Zenuren und Kiffen. Fleck die Babys erzählen am Mäusel, und ja Mäusel mit Zellgaslonim, wo stehen dort in der Welt mit der Hand bis Meer. Flecken Kinder auf ein Kissen sich, mit Perralach wie Perralach, ui wie Geschmack, ui wie Geschmack. Ai da da, ai da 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 da, ai da da, ai da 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 da, mai da da, ai da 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 da, ai da da da. Ад некаторых музыкаў, што былі звязаныя з Беластокам, фактычна засталося толькі імя. У прыватнасці Lexicon of Jewish Musicians in Poland паведамляе пра беластоцкую піяністку і педагога Галіну Вольман, спевака Жоша Барайніна. Што яны выконвалі на сцэне, можна толькі здагадвацца. Альбо Дора Рубіна, яшчэ адна фольк-спявачка і актрыса, народжаная ў Беластоку ў 1915 годзе. Маюцца сведчанні, што Дора грала ў варшаўскім тэатры «Die
Ідзіша Біне вярнулася ў родны горад разам з іншымі уцекачамі ў 39-м годзе. Відавочна, разам з адным з кіраўнікоў тэатру Зусім Кацам, чый спеў мы чулі ў 27-й серыі. Пасля ў савецкай Вільні Дора Рубіна ўвайшла ў трупу «Рамікат». Цягам нямецкай акупацыі знаходзілася ў віленскім гета, затым у лягеры Казлова-Руда, у Штутгафе, у 45-м вярнулася ў Беласток. Кракатук. Напрыканцы 30-х дырыгентам у тэатры, дзе Ідзіша Біне, быў як мінімум аднафамілец і таксама беластокер Херц Рубін. Распавядалі пра гэтую персону ў частцы 36-й. Адну з ягоных танга выконваў Януш Паплаўскі. Powiedziałaś mi zapomnij, powiedzieć łatwo było ci, ale sobie uprzytomnij, jak mocno miłość w sercu tkwi. Mówisz, miłość zakończona, nieskończona wiecznie trwa. Szalona, rozpłomieniona, namiętna, cicha, zła. Powiedziałaś mi zapomnij, powiedzieć łatwo było ci, ale sobie uprzytomnij, jak mocno miłość w sercu tkwi. Mówisz, miłość zakończona, nieskończona wiecznie trwa. Szalona, rozpłomieniona, namiętna, dzika, zła. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Далей, у пошуку джазавых ці каля джазавых музыкаў завітаем у ваколіцы Беластоку, не выходзячы за ўмоўную лінію міжваеннага ваяводства. Ваўкавыск. Генератор акторскіх кадраў. Тут паводле адной з версіяў нарадзілася Нора Ней. Мы прысвяцілі ёй палову серыі нумар 22. Адсюль паходзіла цыркачка і кінаактрыса Яніна Жаймо, актор Людвік Бенайт, а таксама адзін з заснавальнікаў згаданага тэатру Хабіма Нахум Цэмах, дакладней з блізкай вёскі Вялікая Рагозніца. У музычнай школе Ваўкавыску вучыўся піяніста Богдан, па-польску Богдан, Наперальскі. Ягоную біяграму для выбаркі «Хто ёсць кім» у міжваенным джазе склаў даследчык Кшыштаф Карпінскі. Вынікае, што Богдан з'явіўся на свет у 1910 годзе пад Кіевам. Менавіта адтуль сям'я перабралася ў Ваўкавыск, затым у Каліш, як і, прыгадаем, сямейства Шпалянскіх, толькі на гадоў 20 пазней. Маці джазмена, яе звалі ў дзявоцтве Сабінай Харжановскай, працавала тапёркай у каліскіх кінатэатрах, а бацька, Клеманс Наперальскі, граў на скрыпцы. Дзеля ілюстрацыі дуэт Мішы Шпалянскага з Леонам Кольерам 1928 году.
пачатку 4-й дэкады Богдан Напіральскі ўключыўся ў супрацу з рознымі польскімі аркестрамі, браў удзел у джэмсейшанах у павільёне Калюмнада, што ў Калюмне, каля Лодзі. Там жа былі заўважаныя будучыя бубнач і трубач беларускага дзярж-джазу, Адзі Рознер і Хаім Шварцштейн, адпаведна. Сола Напіральскага можна было ацаніць у рэстарацыі гатэлю «Еўропа» у Варшаве ў 35-м, а ў наступным годзе піяніста можна было пачуць у складзе ансамблю, што забаўляў пасажыраў трансакіянскага лайнера «Баторы». На ягоным борце граў іншы джазавы піяніста Ежы Бальзацкі, суарганізатар дзярж-джазу. Слухайце 9-ю частку. Рэйс Гдыня, Нью-Йорк пан Богдан паўтарыў у 38-м. Тады калектыў сыграў дадатак у нью-йоркскім гатэлі «Вальдорф Асторыя» на Манхэттене, а пасля завітаў у Канаду і Великабрытанію. Кракатук. Паміж акіянічнымі рэйсамі Богдан Напіральскі вырашыў пашырыць адукацыю, атрыманую ў Кіеве, Ваўкавыску і Калішы. Паступіў у вышэйшую музычную школу імя Шапена на вуліцы Сянкевіча 8 у Варшаве. Там жа атрымоўвалі адукацыю нашыя ранейшыя героі, удзельнікі беларускага дзярж-джазу Баруньскі, Гофман, Вернік, той жа Бальзацкі, а таксама кампазітары Рублеўскі, Тырманд, Вайнберг. Напіральскі таксама мог кампанаваць нешта ўласнае, не выключае пан Карпінскі, але аўдыёфактаў, падобна, не засталося. Dass ihr sorglos seid, wenn sie fragen, euch wollt ihr nicht sagen, wie man es erreicht, dass der Alltag weicht, dann soll Lächeln eure Antwort sein. Da, da, da. Бэнд Богдана Напіральскага нарабіў шуму ў Познані, дзе пляцоўкамі для музычнага шоу сталі кіно «Метраполіс» і «Пале де Данс». Афіша з фотапартрэтам маэстра за кастрычнік 1938 году запрашала на захапляльны кінаканцэртовы ранішнік, зрэшты, пачатак 13-й. з удзелам найзнакаміцейшай у Польшчы джазавай аркестры Богдана Напіральскага, якая пасля вялікага шматкротнага поспеху ў Амерыцы, Канадзе, Лондоне выступіць на сцэне «Метраполісу» з апошнімі хітамі свету. Кракатук. Ваенныя гады Богдан Напіральскі правёў у Варшаве і Кракаве. Належаў да арміі краёвай і разам з тым, маючы дазвол на музычную дзейнасць, граў у кавярнях і рэстарацыях, у тым ліку ў начным клубе «FF», дзе перад вайной гучала музыка згаданага Ежы Бальзацкага. У другой палове 40-х Напіральскі супрацоўнічаў з яшчэ адным суарганізатарам беларускай джаз-аркестры Зыгмундам Карасінскім, а таксама стаў саўладальнікам бару «Войко» у Катовіцах, дзе сярод іншых выступала ўжо знаёмая нам беластокерка Вера Гран. Дачка піяніста Дуда Напіральская, дарэчы, стала блюзавай спявачкай. У 70-м годзе з ейным удзелам выйшла кружэлка групы блюзовай «Стодоła». Wyjechałem do nieba, Andrzej Denar, tak, ale Szympińska, Basia, Mazur Mieczysław, Hanon, Wód Dobrowolski, Trąbka, Jerzy Pawełko, Saksafoten, Arnold Kubiak, Hamlet, Kruszyński, Ziółkowski, Andrzej Krzysztof i Kwas, Gitar, i Napieralska, Duda, Bielski, Chojnicki, teksty na okoliczność, pieśni i na happy koniec. Увогуле, па стане на канец 19 стагоддзя большасць ваўкавычанаў складалі юдэі, на другім месцы каталікі. Сярод музыкаў, якіх мы ўжо закраналі ў ранейшых выпусках, з ваўкавыскам звязаныя Эдуард Голік і Леа Лёў. Апошні пакінуў след як кампазітар, аранжыроўшчык, дырыгент, педагог і асветнік. Мойше Лейб Лёў мог памятаць горад часоў прыведзенай статыстыкі, бо нарадзіўся ў ім яшчэ ў 1878 годзе у сям'і гандляроў. З дзяцінства Леа пачаў навучацца музыцы, спяваў у кантарскіх хорах, у Лідзе, у Ноаха Залудкоўскага і ў Беластоку у Якуба Бермана. Слухайце зноў жа частку 36-ю. Кракатук. У 12 год
год гэты ваўкавычанін стаў сінагагальным чытальнікам, а ўжо ў 15 сам дырыгаваў хорам Віленскай гарадской сінагогі. Затым пан Лёў адукоўваўся ў Варшаўскай кансерваторыі, працаваў хормайстрам у Кіеўскім тэатры аперэты, супрацоўнічаў з габрэйскай трупай, падчас Першай сусветнай вайны служыў капэльмайстрам у войску. Далей у ягоным паслужбовым спісе музыка для тэатру, акторства, супраца з кантарам Гершанам Сіротам у Вільні. З праграмай габрэйскай літургічнай музыкі яны выступалі ў Менску, Гародні, Беластоку, Варшаве, нават у царскім сяле перад расійскім імператарам Мікалаем II і гастралявалі ў Злучаных Штатах. Запіс 1903 году. У 1905-м Леа Лёў увайшоў у кантакт з рэфармісцкай сінагогай у Бухарэсце, стаў на чале тамтэйшага хору, пачаў пісаць для аргана. Праз 3 гады заняў пасаду дырыгента ў вялікай варшаўскай сінагозе. Побач з ёй у гімназіі вучыўся, нагадаю, саліста дзяржджазу Альберт Харас. Лёў узначаліў таварыства габрэйскай музыкі «Хазомер», выступаў з лекцыямі і публікаваў артыкулы па тэме, збіраў фальклор на ідышы. Кракатук. У 20-м Леа Лёў эміграваў у ЗША, дзе працягнуў, у прынцыпе, тое ж, што рабіў у Польшчы. Тэатр, хоры, асвета. У прыватнасці ваўкавычанін прыклаў руку да стварэння ў Нью-Йорку National Workers Farband Choir – сацыялістычныя скіраванасці, каментуе Пётр Знанецкі. Ідэя сацыялістычна, камуністычна. Сацыялістычная, камуністычная ідэя яшчэ з 19 стагоддзя знаходзіла сваіх прыхільнікаў па ўсім свеце, не толькі ў Еўропе, не толькі ў Польшчы, але і ў Злучаных Штатах. Дзень працы 1 траўня быў уведзены ў памяць пра бунт у Чыкага. Напэўна, гэта захапляла многіх людзей, якія яшчэ не ведалі, як прыгожыя ідэі, на жаль, прывядуць да сталінскага тэрору. No i skończyło się to wszystko źle. Цягам 30-х Леа Лёў жыў у Палестыне, але ўрэшце вярнуўся ў Амерыку, дзе і сканаў у 1960-м. Як адзначаюць знаўцы, У ягонай творчасці заўжды прысутнічаў усходнееўрапейскі элемент. то бок літвацкі. У той жа час харавыя творы Леа набліжаныя да заходнееўрапейскіх канонаў. Сярод выканаўцаў можна вылучыць Маше Кусавіцкага са Смургоняў, кароткатэрміновага артыста беларускай эстрады. Скіроўваю вас у чарговы раз у частку 25-ю. Згадалі Леа Лёва з ваўкавыску, тады назавем і Абрахама Ісара Ясковіча з вёскі Пятніца, што пад Ломжай. Пан Ясковіч таксама кампазітар, дырыгент хораў і настаўнік, але маладзейшага пакалення. 1909 год народзінаў. Сын кантара. Вучыўся ў Ломжы, ды ў Вільні ў кансерваторыі. У літоўскім Ерусаліме і загінуў падчас нямецкай акупацыі. З-пад Ломжы, прыгадаем, паходзіла і спявачка, кінаакторка Толя Манкевіч. Пра ямы распавядалі ў серыі 23-й. Кракатук. У Ломжы працаваў як харавы дырыгент і граў на фізгармоніі Маше Зыскінд. Вядома, што адукацыю ён атрымаў у паўночнай сталіцы Расіі. Ва ўкраінскім роўна кіраваў сінагагальным хорам з кантарам Сымхам Кусавіцкім. Гэта брат названага раней Маше Кусавіцкага. Перад пачаткам Другой сусветнай пан Зыскінд адзначыўся сваёй працай у Беластоку ды Берасці, але далейшы лёс музыкі невядомы. Мяркую, што стасункі між юдэйскімі спевамі і амерыканскім джазам тэма для асобнага даследавання.
Натуральна, што ў беластоцкім ваяводстве меліся не толькі свае кантары, але і клезмеры. У прыватнасці захаваўся фотаздымак сямейнага ансамблю з Беластоку, пераважна жаночага, ды выключна струннага. Гітара, пара альтоў ці скрыпак, пара мандалінаў і, здаецца, балалайка. А ў Ліпску, што ў 30 кіламетрах ад Гародні, дзейнічала каталіцкая пажарная аркестра з 20 асобаў. Затое, каб трапіць у бэнд, мела месца канкурэнцыя, як і неаплатная стажыроўка цягам 3 год. Ці гралі ліпскія пажарнікі джаз, невядома, але да пачатку вайны суправаджалі велікодныя працэсіі. Кракатук. Не будзем пералічаць усіх нашых ранейшых персанажаў з Падляшша і выхадцаў з бліжэйшых да Беластоку гарадоў, іх дзесяткі. Нагадаю толькі, што беластоцкія карані маюць удзельнікі першага складу дзяржджазу БССР Казіміш Крукоўскі і Леон Баруньскі, з Порзава паходзіла жонка Эдзі Рознера, Рут Камінская, з Гародні скрыпач і спявак Файвель Гофман. Некаторы час у месце над Нёмнам жыла і адна з першых вакалістак тае ж аркестры Вераніка Ігнатовіч. Набываў адукацыю Гародні названы кампазітар Якуб Берман. Тут жа нарадзіліся дырыгент Валерыян Бярдзяеў, а таксама муз-кіраўнік беластоцкага яўрэйскага тэатру мініятураў Шауль Беразоўскі, між іншым сын кантара. У штаце першага дзяржаўнага тэатру «Лялек» заходняй Беларусі, што базаваўся таксама ў Гародні, значылася піяністка і акторка Яніна Ціханоўская. Можна дапусціць, што ейны акампанемент да першай пастаноўкі трупы ў лютым 40-го году мог мець модны тады прыджазаваны характар. Тым больш марыянеткавы спектакль называўся «Цырк Тарабумба». Да пачатку савецка-нямецкай вайны тэатр гастраляваў у Стоўбцах, Наваградку, Менску ды многіх іншых гарадах аб'яднаная Беларусь. Takie mam usposobienie, że ogarnia mnie wzruszenie i gdy list do ciebie piszę, to za błędem robię błąd. Jakbym się znów w szkole znalazł, z ortografią mam baraz, to dlatego, że daleko, tak daleko jesteś stąd. Wyznać ci, że kocham cię, ale kocham trudne słowo, napiszę pewnie całkiem źle i będziesz kręcić głową. Chcę wyznać ci, że umrę wnet z bólu, żalu i tęsknoty, lecz żal przede czy przez rzecz, a wspólnie myślmy o tym. Powinna się zawsze uśmiechać, masz wtedy dołeczki 2. Uśmiechać się pisze przez CK, czy może samo H. Chcę wyznać ci, że z tobą chcę, jak mąż z żoną iść przez życie, lecz jakże znów napisać ten skądinąd piękny wzrok. У пошуку яшчэ неназваных музыкаў датычных менавіта джазу завітаем у Бельск-Падляскі. Мы ўжо знаёмыя з Мінай Берн, артысткай БЯТМ. Яшчэ адзін бельскі нараджэнец, чый голас мы зараз пачулі, засвяціўся ў джазавым клубе YMCA пры хрысціянскай асацыяцыі маладзёнаў у Кракаве, але ўжо пасля Другой сусветнай, бо нарадзіўся Юліян Штатлер у 1914 годзе, то бок сустрэў вайну 24-гадовым працаўніком тэкстыльнай фабрыкі ў Лодзі. Але, як сведчыць Пётр Знанецкі, вакальная кар'ера Штатлера пачалася яшчэ ў 30-х. Кракатук. Пасля вайны спявак вярнуўся ў Лодзь, дзе выступаў у тэатры «Сірэна» у ролі Джека Тэксаса. Спевака можна было пабачыць і ў лодзькім кабарэ «Табарін» альбо тэатры сатырыкаў. У мясцовым доме жаўнера яму акампанавалі сярод іншых бубнач Мячыслаў Клецкі, удзельнік тых самых перадваенных джэмаў у Калюмнадзе і за часам акупацыі партнер Богдана Напіральскага. Граў з Юліянам і саксафаніста Майсей Арпштейн, які цягам вайны паспеў паўдзельнічаць у абедзвюх буйных беларускіх джаз-фармацыях – дзяржаўным джазе рознарабілізацкага і джазе белэстрады Гольда Петерсбургскага. Bliżej znów dziennego, z dawna wytęskniony, szkoda słów, wrócę znów do mej wymarzonej. Witaj droga, ty mój kwiateczku, pójdź do chaty, mój gołąbeczku, ej, do domu wrócą wnet frontowe wiarosy, taribary, rastawary, szykujcie cawusy. Ej, do domu wrócą wnet frontowe wiarosy, taribary, rastawary, szykujcie cawusy.
Напрыканцы 40-х Юльян Штатлер перабраўся ў польскую сталіцу, выступаў як тэатральны артыста, супрацоўнічаў з польскім радыё, здымаўся ў кіно. Яго спевы ў джазавых аранжыроўках выдаваліся на кружэлках, меў шырокі сцэнічны трэк-ліст з музыкай ад Гершвіна і Шпільмана да Макравусава і Новікава, з тэкстамі ад Юрандота да Калачкоўскай. Былі замежныя турнэ, выезды ў Чэхаславаччыну, в Угоршчыну, Францыю да Ізраіль. Кракатук. Ад 61-го году Штатлер вёў у варшаўскай кавярні уласную праграму ў французскім стылі «Студіо под гвяздамі». Выконваў лёгкія песні, акампануючы сабе на фартэпіяна і размаўляючы з публікай. Пасконе ў 64-м яго замяніў Збігнеў Куртыч, зноў жа колішні кароткачасовы ўдзельнік дзяржджазу Беларусі. Спявае Юльян Штатлер з Бельску-Падляскага. Historia jakich pełno w krąg, a każda ma swój dalszy ciąg. Nic więc dziwnego w tym, że znów ktoś nie dotrzymał swoich słów. W baladach zaś od wielu lat są zawsze łzy. Jest zwiędły kwiat, tak samo jest w baladzie tej. Nim przekwit mak, on dość miał jej i poszedł, odleciał jak ptak i z oczu znikł, nim przekwit mak. Gdy gdzieś ujrzycie ją, poznacie, że to ta, bo zwiędły maku kwiat przypięty zawsze ma. A maki w całej Francji zwą po prostu kokliko. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Трэці сегмент выпуску адвядзем дзвюм кабетам, якія гіпатэтычна маглі паходзіць з заходняй Беларусі, але, як і ў выпадку з Верай Гран, месцам з'яўлення на свет абедзвюх называецца увогуле Расея, імперыя, часткай якой працяглы час з'яўлялася ўся Беларусь. Гэтак жа невядомы дакладны пункт народзінаў іншыя веры, баброўскай. Прынамсі, польскія калегі ведалі, што яна праваслаўная, ды адзначалі моцны расійскі акцэнт, як і ў выпадку з Гран пані Баброўскую падазравалі ў тым, што яна, мажліва, не здзяйсняла. Польскія гісторыкі Марак Сверчак і Конрад Падушак згадваюць пані пад імем Веры Ястрзембец-Баброўскай у дакументальных даследаваннях датычных Тадэвуша Кабылянскага, афіцэра польскай выведкі і вайсковага аташэ ў Маскве. Таго падазравалі ў працы на саветы і ў гамасексуальнасці заразом. Вера ж называецца праваслаўнай расейкай, якая перайшла ў каталіцтва і ў 1924 годзе выйшла замуж за польскага афіцэра рэзерву Мар'яна Баброўскага. Праз 2 гады яна развялася, каб выйсці замуж менавіта за Кабылянскага, але той разарваў заручыны. Суд нават разглядаў выпадак, калі Тадэвуш пагражаў Веры рэвальверам у публічным месцы. Той тлумачыў, што Вера дрэнная грамадзянка Польшчы і замешаная ў палітыцы. Скардзіўся на штодзённыя побытавыя скандалы і недарэчныя капрызы. Кракатук. Пра амаральную рэпутацыю Веры Баброўскай і здзейсненыя ёй злачынствы Тадэвуша Кабылянскага таксама праінфармаваў сын тагачаснага прэзідэнта Польшчы Міхал Масціцкі, які быў ягоным сябрам і швагерам. Нібыта Баброўская з мужам шантажавалі другі аддзел генеральнага штабу, калі жылі ў краінах Балты, прысвоілі грошы выведкі, якія перадаваліся ім на канспіратыўную дзейнасць у СССР. Планавалася, што Баброўскі адкрые ў Маскве гандлёвае прадпрыемства пад кодавым імем Надзея, якое стане прыкрыццём для пункту выведкі. Mój kochany to bandyta i jak tak, ani śmiecha, ani płacz.
twoich lic nie obchodzi go nic, lecz gdy całuje piękny jest jak pół, pręży pierś jak łuk, wiosną da bukiet róż, latem rzuci mnie już. Вайсковы аташе Польшчы в Эстоніі Віктор Дрымар сутыкаўся з баброўскімі ў Таліне і палічыў іх махлярамі. Вера Баброўская, пэўна, ідэальна падыходзіла для кабарэ. Была ладнай, маладой і какетлівай, але абсалютна легкадумнай. Баброўскі праславіўся ў Варшаве ў нейкіх цёмных аферах, а жонка ў Берліне. Другі аддзел генштабу ўрэшце зарыентаваўся, што быў ашуканы. Веры Баброўскай забаранілі вяртацца ў Польшчу. Пасля разрыву адносінаў з Тадэвушам Вера з'ехала ў Берлін і жыла самотна, не мела ашчадку, працавала ў краме тэкстылю. Кракатук. Агентка стала прототипом персонажа у романе «Кар'ера молодой жанчыны». Польское выданне датуецца 1927 годам. Аўтарам выступіў белы эмігрант Мікалай Брэшка-Брашкоўскі. Сам паходжаннем з Віцебшчыны ён жыў у Варшаве і Парыжы, а падчас Другой сусветнай вайны ў Берліне, дзе служыў у міністэрстве прапаганды. На пытанне, ці з'яўляюцца шпіёнка Вера Баброўская і спявачка Вера Баброўская адной і той жа персонай, ніхто адказу не дае, але артыстычная кар'ера ВБ пачалася акурат пасля апісаных прыгодаў напрыканцы 20-х гадоў у Варшаве. Супадаюць характарыстыкі знешнасці, паходжання ды характару. Ад іншых дэбютантак польскай кабарэтовай сцэны Веру Баброўскую вылучала тое, што рамантычныя песні, танга, бастоны і своеасаблівыя блюзы яна магла выконваць і пад уласны акампанемент на банджа. Артыстка здабыла славу пасля выступу ў снежні 30-го году на сцэне кабарэ «Морске око» у рэвю «Гвязды Варшавы». Седзячы на раяле з банджа ў залатой сукенцы, Вера выканала нумар, адмыслова створаны для яе Анджэем Муластам і Артурам Гольдам на матыў цыганскага рамансу «Где твое сэрце?». Дарэчы, журналіст родам з Берасця Тадэвуш Кончыц раскрытыкаваў пастаноўку за гіперпрадукцыю тэкстаў, напісаных адным аўтарам – Уластам. Кракатук. Сведкам дэбюту Веры Баброўскай у «Морскім оку» стаў артыста Людвік Семпалінскі. Прыгадайце серыю, напрыклад, 25-ю. Услед за дзяўчынай з банджа ён мусіў выканаць песню ў квартэце, але не здолеў таго зрабіць. Шаленства, якое ахапіла гледачоў пасля яе выступу, было беспрэцэдэнтным. Сустрэўшы няспынныя аплодысменты, яна саскочыла на паклон, і пасля сыходу за кулісы ёй давялося пастаянна вяртацца і кланяцца. Нарэшце трэба было опусціць заслону, перад якой ёй таксама давялося некалькі разоў выходзіць. Такі поспех для дэбюту быў амаль нечуваным. Уся снабісцкая Варшава пачала цікавіцца ёю. Наступны спеў з рэпертуару Веры Баброўскай мае амерыканскае паходжанне. Аўтарка Мэйбл Вейн назвала песню «It happened in Monterey». Гэта адбылося ў Монтэрэі. Польскую адаптацыю тэксту выканаў Мар'ян Хэмер. «Хто інны не умеў бы, хтось іншы не змог бы». Нумар трапіў у рэвю «З'язд» Цэнтру смеху тэатру «Кві про кво». Kto inny nie umiałby tak dręczyć do łez, kto inny rozumiałby, że wszystko ma kres. Co wiesz o tym dobrze, że z nas dwojga jesteś ty,
dech pochodzie zły, to inny nie umiałby tak robić na złości, to inny zrozumiałby, że już się chciałam dość. I się zasłonąłeś, i się zawziąłeś i chodzisz za mnie na złość. Наступнае рэвю Анджэй Уласт, як рэжысэр «Марскога вока», прысвяціў Веры Баброўскай «Усмех Варшавы». У гэтым шоу у суправаджэнні аркестра Генрыка Гольда спявачка прэзентавала новае танга Ежы Пецярсбургскага «Юж нігды». Услед за Баброўскай тое танга пачалі выконваць і іншыя зоркі эстрады. Неўзабаве, як сведчыць Людвік Сампалінскі, яна стала непрыемнай і нават невыноснай для атачэння. Яна грала ў жыцці зорку, якой насамрэч не была, не старалася асвойваць прафесію праз упартую працу. Па словах відавочцаў, раптам раскрыўся няпросты характар Веры. Яна патрабавала асаблівых умоў, часта была капрызнай і гістэрычнай. Кракатук. Вакол новай зоркі польскага кабарэ Веры Баброўскай пачалі цыркуляваць чуткі, якія пасля вайны прыгадаў і пан Сампалінскі у варшаўскім выданні «Століца» у нумары 9 за 66 год. Падобна расейка выйшла замуж за паляка, але ўжо разведзеная. Мела сувязі, бывала в амбасадах і часта за мяжой. Розныя пра яе гаварылі, нават як пра агентку замежныя выведкі. Вобраз Веры пан Людвік ацэньваў як эфектны і пекны, але назваў яе кароткатэрміновай зоркай. У 31 і 35 гадах спявачка атрымала тытул каралевы моды. Часопіс «Кіно» змясціў яе на вокладку і апісаў як светлавалосую русалку, ладную, тонкую, з дзіцячым выразам на мілым тварку. Już nigdy nie usłyszę kochanych twych słów. Już nigdy do mych ust nie przetulę cię znów. Na zawsze pozostaną mi smutku i mąk. Nie oplecie pieszczotą mi skrok. Jest moich rąk już nigdy. Акром кві-про-кво і «Марскога вока» Вера Баброўская адзначылася на такіх варшаўскіх пляцоўках, як «Цыганерія», «Крыстал», «Весовы тэатр», «Тэатр польскі». У 33-м годзе ілюстраваны «Кур'ер цудзенны» пісаў, як на адкрыцці эстраднага кабарэ «Новы Момус» Вера Баброўская і Дада Радвануна з аркестра Генрыка Гольда спявалі польскія, французскія ды ангельскія песні. Падобна, што менавіта Вера, сфотаграфаваная падчас той імпрэзы у кампаніі са спеваком Яўгенію Шамбода і кампазітарам Зыгмундам Беластоцкім. У 34-м годзе ў тэатры Бохема Баброўская выконвала песню «Трошка» з эмігранцкім хорам Сямёнова. Рэкламавала «Сырэн Электра» і запісвала кружэлкі ў студыі лэйблу. Побач з творамі Пецярсбургскага і абодвух Гольдаў мела песні Карасінскага і Каташыка «Варса». Кракатук. Вера Баброўская знікла з відавоку гэтак жа хутка, як і праславілася. Апошняе прыжыццёвае фота артысткі было апублікаванае перад вайной у часопісе «Штука і фільм». Паведамлялася, што Вера адпачывае ў Італіі і ўжо мае тытул графіні. Як склаўся ейны лёс далей незразумела. Засталіся таямніцай даты жыцця, месцы народзінаў іскону, дзявочае прозвішча. І гэта толькі падагравае гіпотэзы наконт датычнасці да выведкі. Блюз, як пазначана на этыкетцы, з рэвю «Усмех Варшавы» выконвае Вера Баброўская з аркестрай «Парлефон» пад дырыгентурай Генрыка Варса. Wertel stroi się co dzień, dzień to kolorowych śnień. Świecą lampy i farbami gra krynolin dla. Przed pałacem tłumi dwa, pod drzewami przesyka. Piękna pani na murawie nie ślep, idę znów. Ach, kochanku
єдиний мой, ти де мне день, як це, об'ємний струй, де чекалося, а в домгли поранець, ти прийде знов, коханку мой. Єдиний мой, день темня день, як це, об'ємний струй, день де чекалося, домгли поранець, ти прийдеш знов, коханко мой. Да рэчы, быў такі уніяцкі святар, якога называюць адным з першых творцаў беларускага нацыянальнага адраджэння. Міхал Баброўскі гербу Язджэмбец, нараджэнец падляшскай вёскі Волька-Выхановская. А далей у нашым расповедзе можна прыгадаць класычнага кампазітара Караля Ліпінскага, родам з Радзыня падляшскага. Кракатук. Як і Веру Баброўскую, спявачку Даніэлю Дэлю Ліпінскую таксама лічылі расейкай, хаця не выключна, што яна нарадзілася ў межах рысы аседласці. Дэля стала зоркай берлінскага кабарэ веймарскага перыяду. Яе папросту не мог не ведаць галоўны герой нашых папярэдніх выпускаў Міша Шпалянскі. Артыстка была ў кантакце з ягоным суаўтарам Куртам Тухольскім. Той пісаў словы для ейных шансонаў. У рэпертуары пані Ліпінскай меліся таксама народныя песні на расійскай мове і ідыш. З сярэдзіны 20-х Ліпінская выступала ў тых жа лакацыях, з якімі меў стасункі Міша. Прычым, як і ў выпадку з Гран, з зусім юнага ўзросту. У 1926-м, маючы ўсяго 19 год, Дэля знялася ў дакументалцы «Дер Тон-фільм». Праз 2 гады стала прымадоннай восеньскага «Халлер Ревю», з якога прынята было адлічваць культурны сезон. Graj! Nie tak, co ty grasz. Dobrze. Dobrze, tak idzie. A teraz mylka, kakłoka. Dalej, kakłok. O. A to co? Kakłok. A co, prawda? Że ze mnie materiał na szansę? Na dwie, nie na jedną. A co? A skąd ty to umiesz? Ignaja mnie nauczyła. Яшчэ праз пару гадоў Дэлю Ліпінскую можна было пабачыць у адной з галоўных роляў у кінадраме «Моральнасць пані Дульскай». Рэжысэрам стужкі польскія вытворцы абралі мужа Дэлі, расійскага мігранта Барыса Няволіна. У польскай версіі ён Болесław. Да рэвалюцыі нібыта кіраваў ліцейным інтымным тэатрам у Петербурзе. У фільме Дэля грае вясковую дзяўчыну Ганку, якая служыць у горадзе у доме Дульскіх, а ў фінале ледзь не сканчае самагубствам і губляе дзіця ад сына гаспадыні, якая была не супраць інтымных адносінаў між імі, але пярэчыла шлюбу, чым і праявіла сваю маральнасць. Кракатук. Гэтае кіно лічыцца першым дзвянькоўцам, польскім гукавым фільмам. Культуролях Івона Савінская піша. Гучная прэм'ера адбылася 29 сакавіка 1930 году. Аўдыёзапіс быў выкананы ў Вене, а прасаваннем кружэлак у Польшчы гук на той час запісваўся на плыткі, займалася айчыннае выдавецтва «Сирена Рекорд». Газета «Польскае пісьмо цудзеннае» пасля першага паказу засведчыла. Музычная ілюстрацыя Людоміра Ружыцкага багацейшая мелодыямі і зробленая па-мастацку, лепш, чым у многіх
розных замежных гукавых фільмах. Грампласцінкі з музыкай, шумамі і дыалогамі персанажаў з моральнасці пані Дульскай страчаныя. Зрэшты, голасу Дэлі на іх і не было, бо ў адрозненне ад нямецкай мовы, польскай яна не валодала. Рэканструкцыя саундтрэку адбылася праз 20 год пасля прэм'еры. Наколькі вядома, з той жа п'есы ў 39 годзе пачыналася дзейнасць польскага дзяржтэатру ў Беластоку. Czy ty się uczyłeś grać? Ja? Nie znam ani jednej nuty. To tak we mnie coś gra. We mnie tłucze się takie coś. Ale to się wszystko z czasem zatłucze. Co tam? Нямецкая кар'ера Дэлі Ліпінскай, як і ў іншых артыстаў габрэйскага паходжання, скончылася з прыходам да ўлады нацыстаў. У лютым 1933 году ў газеце «Хамбургер Тагеблят» з'явіўся антысеміцкі выпад з нагоды ейнага выступу ў тым горадзе. Дэля працягнула выступаць у розных гарадах Нямецчыны, але ўжо толькі перад габрэйскай аўдыторыяй у межах «Юдышес Культурбунд» габрэйскага культурніцкага звязу. Рэсурс Вольфгюнтетье Блокспот знайшоў імя спявачкі ў тэлефонным даведніку Вены за той жа 33 год. Деля Ліпінская Неволін, Тересіянум Гассе, 33, Вена, 4, телефон 40 0 53 і 3 ў дужках. Кракатук. Відавочна, што напрыканцы 30-х Дэля Ліпінская перабралася ў Великабрытанію. Там выступала ў клубах. 45-м годам пазначаны ейны ўдзел у канцэрце ўсіх зорак у лондонскім Конвей Холл. Яшчэ праз тройку гадоў яна была салісткай дабрачыннага канцэрту для асацыяцыі габрэйскіх уцекачоў. У 52-м стала ўдзельніцай параду кантынентальных зорак у ратушы Новага Йорку. З месяцам смерці спявачкі такая ж загадка, як і з нараджэннем. Раней лічылася, што Даніэля Ліпінская памерла ў Злучаных Штатах, але паводле новай версіі ўсё ж такі Лондон, 1984 год. Можна канстатаваць, што запісы ейных спеваў да нашага часу таксама не захаваліся, таму завершым Юліянам Штатлерам, а наступны выпуск прысвецім міжваенным паэтам, так ці інакш звязаным з Беластокам і з джазам, безумоўна. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Słońce świeci, pełen ludzi nowy świat. Jak to dobrze, że niedziela, do łazienek warto pójść. Kupię ekspres, może dziś jest jakiś mecz. Zatrzymajmy się chwileczkę, już zielone można iść. Jadą auta, w wózku śpi rumiany brzdąc. Miałem dzwonić do Karola, słowo daje piękny dzień. Już aleje grają gdzieś na lewo most, żeby but mnie nie uwierał. Można by tak iść i iść. Słońce grzeje, oblężony z piwem kiosk. Pan w berecie płaci mandat, przez ulicę przeszedł źle. Idzie wojsko z autobusu numer 100. Uśmiechnęła się dziewczyna, słowo daje dobry dzień. Jest
niedziela, więc się wszystko streszcza w tym, że dziś nic nie obowiązuje, nawet w tej piosence rym. Słońce świeci